Добрый день, сябры. Признайся, шчыра чакалі вы гэты матч сёння. Не ведаю, што за дзень на календары, але не так важна гэта, бо сёння мы з вами будзем назіраць сапраўднае, як мне здаецца, відовішча па мерках нашай другой лігі. Крумкачы ў гасцях сустракаюцца з энергетыкам БДУ. Гэты матч для вас буду каментаваць я, Алексей Борисевич. І як снег на галаву, Алесь Снег сёння гэты матч са мной пракаментуе. Алесь, вітаю цябе. Прывітанне, сябры. Віншую цябе з дэбютам, калі што. Я спадзяюся, што гэты матч складзецца станоўча як для нашей команды, так и для нас с тобой. Будзе шмат цікавага на поле, і, можа быць, па-за полем. Мы в этом сезоне таксама звыкліся, што цікава адбываецца не толькі на поле. Таму давай, калі ласка, зноў жа па традыцыі час не губляць, і агучым, якіх стартавых складах каманды выйшлі на гэты матч. Пачнем з нашай каманды, калі ласка, у якім складзе на сённяшні матч распачне. Пачнем з стартавага склада Крумкачоў. Зыгмантович на браме номер 1, Гардзейчык номер 13, Кухцік номер 96, Варанович номер 77, Зайцаў номер 7, Старыкаў номер 8, Баранаў под номером 18, Наміката номер 20, Серый 23, Морозик номер 10 и капитан команды Ладутька. Галоўны тренер Бушма. Ну што, а энергетик сённяшні матч распачне ў наступным складзе. Брама абараняе першы Селядцоў, 4-й Райко, 6-й Прыгодзіч, 8-й Лукашенко, 9-й Карыцька, 10-й Чуль, 14-й Казакоў, 17-й Картоў, 21-й Ляпехін, 23-й Яскевич, 25-й Борисевич, той, што Матвей, а не я, і галоўны тренер каманды Алексей Меркулов. Ну што, сябры, нагадаю, крумкачы сёння выступаюць у белым комплекце формы. Энергетык, як вы здагадаліся, адпаведна, у аранжавым, такім памаранчовым, такім кіслотным трошку колеры. Я думаю, гэта добра заўважна. Слухай, ну і што, Лесь, давай па традыцыі, хто сённяшні матч будзе абслугоўваць. Регулярна забываемся мы на гэта, а тым не менш, сёння галоўны арбітр у нас Віктор Залескі, ягоныя памочнікі Анатоль Муха і Михаил Семёнов, і інспектор сённяшняга матча Андрей Василевич. Ну што, ўсё, клас, мы з тобой асноўную такую афіцыйную частку выканалі до самого пачатку матча, і будем назіраць за футболом. Бачу, выйшла сонейка на вуліцы, значит, будет цяплей, чым калі мы сюды прыйшлі. Ну да, сонейка, это все, ведаеш, такая можа быць і карысць для фанатаў, але перашкода для брамнікаў. Сёння мы назіраем, ну як сёння, цягам этого сезона назіралі. Памятаю, Ян Камароў у матчы з трактарам скардзіўся, што замінала трошку сонца яму дзейнічаць на поле, таму паглядзім. Можа быць, і сёння некаму з футбалістаў яно будзе замінаць, але тым не менш спадзяюся, што перашкодаў сёння ніякіх не будзе, ні з боку судзейства, ні з боку надвор'я, нічого мы не будзем такого назіраць, а будзем сачыць выключна за футболом. Тым больш, футбол сёння нас, я так разумею, будзе чакаць цікавы, бо, пагадзіся, гуляюць, ну, дзве відавочна наймацнейшыя каманды ў дывізіёне. Да, сёння у нас гуляюць энергетыкі, які з'яўляюцца на першым месцы, і які за гэты сезон ні разу не праігрываў, не прапускаў ніводнага гала. Ну, ў чэмпіянаце, бо у кубку ўсё ж такі адзіная каманда, хто іх размачыў, гэта, давай нагадаем, БДУ. З лікам колькі там, не памятаю, 4-1, здаецца, той кубковы матч скончыўся. Это адзіны мяч, які энергетык прапусціў, хаця ўжо колькі, ўжо матчаў 10 каманда згуляла, калі не памыляюся я. Тым не менш, ёсць сёння разлік у нас з табою, што наша каманда, якая забівае ў сярэднім больш, чым 4 мячы за матч, здолее сёння хаця б адзін, другі, а можа і трэці адгрузіць. Працягнуўшы пра каманду энергетык, у іх брамнік Дзяніс Селядцоў прапусціў толькі адзін мяч у І зараз рызыкуе прапусціць другі Морозик. Морозик доўга разбіраўся в этой сітуацыі. Да, працягні сваю думку. Пропускаю толькі адзін мяч і з'яўляецца па глядацкім галасаванні гледачоў і фанатаў энергетыкаў гульцом месяца. Ну да, адпаведна, у нашай камандзе, нагадай, хто стаў, я ўжо забыўся, Алексей Баранаў, здаецца. Так, Алексей Баранаў, і акрамя гэтага у нас яшчэ ёсць такая штука, як кароль матча, якая традыцыя з'явілася у гэтым сезоне, і гэта працягваюць крумкачы гуляць. Да, Коцкі Наміката на правым флангу з мячом, але трошку, ну, не разабраўся ў этой сітуацыі. Можа быць, не хапіла хуткасці Коцкі, каб сысці ад суперніка, а так вельмі перспектыўна было. Давай па-шчыраму адзначым, што пакуль падабаюцца мне, як пачалі гэты матч нашыя футбалісты. Першыя 2 хвіліны прайшлі так, ну, з перавагай нашай каманды. Уже побачылі мы адзін дакладны небяспечны момант. Так, сапраўды, але Морозику трохи не хапіла. Але зараз гульня адбываецца на сярэдзіне поля.
Ну, давай будем щирыми, мы як бы не чакаем, што крумкачы ў матчы з такім супернікам забяруць выключна мяч пад свой кантроль. Я спадзяюся, што сёння будзе абалюдавострая гульня. Так, безлічу момантаў як для адной, так і другой брамы. Ну мы, вядома, з табой, як заўзятары крумкачоў, зычым, як гэта небяспека была ля брамы Селядцова. І вы зараз гэта можа адбыцца? Не, на жаль, не. Паказаў ты пра караля матча, што хацеў распавесці пра гэта? Да, што такая традыцыя з'явілася ў гэтым сезоне, ў гэтым годзе. Гэта такая эстафета, якая перадаецца самімі гульцамі. Самі гульцы абіраюць караля матча, і так гэта перадаецца карона далей і далей. Гэту ролю ўжо... Гучыць это, канешне, ў 2025 годзе не так страшна, як гадоў 5 таму. Так, але гэту ролю ўжо бралі Александр Варанович, Віталій Зігмантович, Євген Градзейчык, Уладзіслав Марозік, але тады карона была праз рукі Сергея Казекі, Ілля Зайцаў і Алексей Баранаў атрымліваў такія кароны. Ты мне Сергея Казеку згадаў, нават цікава ёсць Сергей Казека сёння на лаве запасных, цікава. Хацеў бы ты яго пабачыць сёння ў матчы? Я думаю, ён з'явіцца ў выпадку толькі нейкай вострай патрэбы. Я думаю, мне хацелася, каб такой патрэбы не было. Каб футбалісты, якія выйшлі ў стартавым складзе, паказалі сябе найлепшым чынам і не было патрэбы наогул у нейкіх вымушаных заменах. Менавіта гэта я зычу нашай камандзе. У Віталя сёння нейкая цікавая форма, да, блакітная. Я, здаецца, яго ў гэтым сезоне не бачу. Я толькі ў салатавым камплекце формы Віталя назіраў. Таксама цікава, сябры зноў жа нагадаю, глядзіце гэтую трансляцыю на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. І зноў жа, калі прапусціў я нешта і быў Віталій у такім блакітным камплекце формы, падкажыце мне, пакуль небяспека, прастрэл. Януш свечку запаліў над брамай, Зігмантович неўпэўнена гуляе, выносячы мяч недалёка ад брамы, але добра, што на падборы апынуўся Марозік, які аднаго, другого, трэцяга прайшоў. Разабраўся як з дзецьмі ў гэтай сітуацыі Уладзіслаў Марозік, і калі я кажу разабраўся як з дзецьмі, я вас не падманваю, сябры, бо сапраўды сярэдні ўзрост каманды, ён такі 20 гадоў не сягае. Між тым, можа быць, звяртаў лезці на гэта ўвагу, што калі рыхтаваўся да матча, што сапраўды вельмі маладыя футбалісты, па 18, па 19 год у складзе энергетыка. Я б нават хацеў бы паглядзець, які сярэдні ўзрост стартавага склада. Я думаю, сапраўды, больш 20 гадоў дакладна не будзе. Так, я думаю, мы неўзабаве гэта паглядзім, а па афішкі нават бачна, што на афішках заўжды ў іх такія маладыя гульцы. Ну, я зноў жа рыхтуючы да матча, здаецца, самы старэйшы гулец, якого знайшоў, 23 гады хлопцы. Я ўжо не памятаю, хто дакладна. А астатнія 18, 19, 16-гадовыя ёсць хлопцы. Але першае месца. Але першае месца, ну так. Ну і шмат хто, зноў жа, я думаю, для вас это не секрет, паважаныя заўзятары, што шмат хто выхаванцы менавіта школы, РЦАРа БДУ, зноў жа незвыклая сітуацыя для нашага дывізіёна. Мы з тобой, калі заяўкі каманд глядзелі, пераважная большасць футбалістаў, яны праходзяць як прафесіяналы, то бок на кантрактах знаходзяцца. Вось якую перадачу выразаюць футбалісты, энергетыка, але не спіць. Час ранні, час ранішні, 11 гадзіна, толькі ў нас з вамі, але Віталій Зігмантович ужо не спіць. Так вось, я пра што казаў, што большасць складу энергетыка это сапраўды футбалісты на кантрактах. Гэта досыць нязвыклая справа, бо у нас у камандзе, здаецца, ніхто не знаходзіцца на кантракце, усе як аматары праходзяць. Тым не менш. У нас у чатку пишут, что вы так рано гуляете, пуш Ютуба просто як снег на голову. Что з Ютуба? Пуш. Нагадання з Ютуба як снег на голову. Вот это словы заморскія. Ну да, сапраўды заморскія, глядзячы ад таго, хто напісаў гэты камент, Skywalk па трансляцыі. Добрай раніцы, Skywalk. Радыя вітаць спадарству. Нагадваем, што па трансляцыі вас па традыцыі чакае спасылка на Donation Alerts, дзе вы можаце падтрымаць нас не толькі словам, але і справай у грашовым вымярэнні, дапамагчы нам паляпшаць наша трансляцыя. Мы гэта намагаемся рабіць, сябры. Ну што, штрафны будзе выконваць наша каманда. І ля мяча Коски намікаюць, не памыляюся. Я, здаецца, хаця ёсць у старце сёння Александр Варанович. Звыкліся мы да менавіта таго, што гэты футбаліст выконвае стандартнае становішча ў складзе нашай каманды, але апошнія матчы і Коскі давяраюць гэтае права. Нізам, некая такая, мусіць, хатняя нарыхтоўка была ад нашых футбалістаў, але вось ёсць рызыка 4-2 контратака энергетыка. Нават ужо сітуатыўна 6-2 атрымліваецца. Ну што важна, вельмі важна зараз адабараняцца.
І дзячым і шчыра футбалісту з расійскім пашпартам Алі Картоеву за тое, што ён не скарыстаўся магчымасцю ў гэтай сітуацыі. Стрэліў уверх, трошачку уверх. Не, стрелял-то правильно, на кірунку девятины нашей команды, але добра, что мяч размінуўся. Ну, слухай, 6-2 могут только себе виноватить футболисты энергетики, что не скарыстались такой колькаснай перавагай. Так. І вось, да, я, конечно, скажу шчыра, ну, не назіраў шмат матчаў энергетика, але вось то, як яны выйшлі зараз у контратаку пасля нашага штрафного, ну, это было узорна. І даволі хутка. Імкліва, да. Тым не менш, глядзячы на такі высокі прэсінг, усё роўно праз кароткую перадачу намагаліся наши футболісты выйсці ў сваю атаку. Коски на Міката. Ёсць і ў таго варыянт, але абірае, мусіць, самую нелагічную з опцыяў прабіць здалёк. Ну, ёсць у нашым складзе, пагадзіся, але ёсць футбалісты, якія могуць стрэліць здалёк, але, ну, я так... Мне перадусім гэта, канешне, Арсень Старікаў, Лёша Баранов, ну, не Коскі, канешне, прыходзіць да галавы, але тым не менш, можа гэта трэнерская некая нарыхтоўка, указанне, што вось спрабаваць біць здалёк футбаліста, можа здалёк не вельмі камфортна сябе адчувае пры такіх ударах Денис Селецоў. Не ведаю, скажу шчыра, спадарства, не так шмат матчаў глядзеў, але тым не менш сёння будзем з вамі назіраць. Ну, тым не менш, слухай, колькі у нас там мінула? 9 хвілін. Цікавы пакуль футбол назіраем. Бачылі мы небяспеку ля адной, другой брамы. Даволі такі роўненькі футбол па сіле, па моцы з двух камандаў, як па ване. Да, цікаво будзе паназіраць, бо у перадсезонным матчы, які скончыўся з лікам 3-0, таксама пра гэта пазней, бо серы, канешне, не хапіла трошка тут хуткасці, ну і пільна з ім гулялі абаронцы энергетыка, і не праспаў Денис Селецоў у гэтай сітуацыі. Цікава, бо будзем мы назіраць сёння ці не будзем, вось ужо проста не першы раз бачу, што далёкія ўводы мяча ад Віталя Зыгмантовіча, звычайна з бліжнім гуляе наш брамнік. Менавіта такая завядзёнка ў нашай каманды, а тут ужо не першы раз далёка выносіць мяч. І вось гэта, мне здаецца, якраз уводзіны трэнера, каб так гуляў брамнік. Паназіраем, некаторыя кажуць, што такі футбол типа больш прымітыўны, так бы мовіць, але калі ён сёння прынясе плён нашай камандзе, ну ніхто не будзе вінаваціць ні трэнера, ні Віталя Зыгмантовіча. Вось, і перад сезонам не так даўно нашы каманды сустракаліся. Прысутнічаў, не памятаю, на тым матчы? На мінулым так. Не, калі на Серова гулялі супраць Энергетыкі, да? Так. Ну, можа падзеліся ўражаннямі, пакуль у нас становішча па-за гульнёй. Калі памятаеш свае ўражанні? Калі що я не даволі памятаю, як дала гульня. Я скажу шчыра, у мяне такое ўражанне, што зноў жа каманда доўга трымалася, а ў другім тайме спрацавала як бы тое, што, ну, фізічна, канешне, Энергетык заўжды каманда выдатна падрыхтаваная, вось, і гэта часта сказваецца у матчах супраць гэтай каманды. Вось, прыкладна гэта і адбылося у тым матчы, і прыкладна такое можа адбыцца і сёння, але тым не менш ужо абедзве каманды, як мне здаецца, набралі такую, ну, калі не аптымальную, ту добрую форму, і вось, можа быць, з пункту гледжання вось такого расклада, што на другім тайме Энергетык можа быць лепш трошку так гатовы фізічна, хаця я, ну, не буду пра гэта казаць дакладна. Можа быць, вось гэтай нагоды у нас на лаве запасных засталіся і Сергей Лынько, і Алексей Хадневіч. Можа быць, вось будзе разлік на тое, што яны выйдуць таксама бліжэй да заканчэння матча, каб, ну, прынесці карысць на тым адрэзку матча. Ну, цікава, паназіраем, зноў жа, не ведаю, што на сёння нарыхтаваў Владзімир Бушма, Сергей Козяк, я памятаю, таксама яму дапамагаў не проста ж, а ў якасці футбаліста Алексей Хадневіч таксама, я думаю, нешта, але нарыхтавалі нашы трэнеры на сёння. Так, гэта гульцы, які ўмеюць забіваць, у якіх упэўнена каманда і прыхільнікі. Ну, калі ты сказаў, што гульцы, які ўмеюць забіваць, то ў паўзе давай згадаем, што такая сітуацыя з бамбардзірамі ў Энергетыка, пакуль трэба адабараняцца, чарговы ўжо такі вельмі небяспечны навес флангу, які пакуль не канчаецца небяспекай, мусім адабараняцца, мы дапамагае Ілля Зайцаў на флангу, ён сёння ў тым ліку, я думаю, будзе гуляць, да, на флангу абароны, паназіраем яшчэ цягам першага тайма. Ну што, нагадаеш, хто там у Энергетыка найлепшы бамбардзір? Наша бамбардзіра мы-то вельмі ўдала ведаем, это, вядома, Алексей Хадневіч, рахунку якого 12 мячоў, гэта з вялікім адрывам найлепшы бамбардзір у дывізіёне. А што тычыцца Энергетыка, то хто там, нагадай мне, калі ласка? У Энергетыка у нас бамбардзіры найлепшых, гэта Даніла Чуль, 7 мячоў, Максим Пашкевич, 4, Мирон Карыцька, Алі Картой і Вячеслав. І лік у нас адкрываюць футбалісты, ведаеш, вось, напэўна, можа быць, кепская адна з табой была такая пачатак у плане, завялі мы размову пра найлепшых бамбардзіраў, і Энергетык адкрывае лік ужо на самым канцы 12-й хвіліны.
Знову ж, я думаю, ми з тобою на повторі можемо переглядіти, хто цей лік відкриває. Кривдно, але початок таки, конечно, ну, моцний. Ад енергетика, скористалися нестандартним становищем. І раю тобі так само на повтори переглядіти, щоб зрозуміти, що наогул відбивалося. Який такий, ну, трошки шальний гол, але тим не менш, ну, голи не вибирають, да? Да, галы з кутового не частые, але відбуваються. Тим не менш, будемо лічити, що це стане додатковим штуршком для нашої команди. Наші ведуть, все складано. Перехоплюють енергетик. Наогул хотілося б навіть пригадати, як часто наша команда пропускала першу в цьому сезоні. Я пригадую, що так було з енергетиком іншим. З енергетиком, то, що ФСК енергетик, пам'ятаєш, ти той матч, напевно, так само глядів його. Зараз довідаємося. Денис Ройко, сябри, для вас нагадаю, я відзначився голом і лік уже на самому початку матчу, я кажу, перші 15 хвилин гол, який забиваються, його худким називають. Ну, Зовсім молодий футболіст, Ройко Денис, 2008 року народжений. Я вже в який клас ходив, клас 6-7, да, отримлювався. Я вже університет скончив. Ну ось, бачиш, яка Не ситуація. університет, а школу. Sorry. Ну добре, бо я вже перероблю, думаю, нічого собі, ти старий. Ну що, покуль мусимо оборонятися. Ми, тим не менш, не глядячи на те, що тільки 1-0, но гульня протягує заставатися. Бою до острый. Я сподіваюся, що ось ця вот колькісна перевага. Хоча вже я не скажу, що колькісна перевага є у нашої команди, але тим не менш, та кількість моментів, яку створюють наші футболісти, вона рано чи поздно перетвориться так само і у голи для брами суперника. Видиш, була б сьогодні ставочка на якої букмекерській конторі на те, ці пропустять енергетик першим м'яч у сезоні, я б, напевно, ризикнув би поставити, щиро кажучи. Бо є у мене відчування, що наша команда – це іменно той, хто може Дениса Селецова огорчити у першиню у цьому чемпіонаті. Між тим зараз м'яч прилетів на лаву Крумкачов, і так я підпрацював Сергій Козека. Готовий він сьогодні вийти докладно, я так розумію, а покуль мусимо оборонятися. 9-й номер, це, виходить, той самий Чуль. Ні, 10-9 це Мирон Корицька, так само футболіст, який забивав Крумкача в цьому сезоні. У передсезонному матчі якраз таки Мирон Корицька голом відзначився. И что у нас будет? Вот за боковой от футболистов энергетика и про что сигнализует арбитр. Нагадаю, это у нас сегодня Виктор Залеский. Человек, який між тим обслуговував два наші матчі вже у минулому сезоні. Може бути, Лесь пригадає, що це за матчі були, яка у нас історія ну не суперстання, а історія матчу під керівництвом арбітра Віктора Залєского. Ось, бо два матчі нашої команди у минулому сезоні він відпрацював, так би мовити. І нагадаю, що це за матчі були. Это были матчи с Урожайной и Туркспор. И як скончились ці матчі, порадуй мене просто, коли С Урожайной, конечно, мы выиграли 3-0, Крумкачи выиграли, и Туркспор, так само Крумкачи выиграли 1-0. Ну, ты мог бачиш, до этого матча была такая статистика, что мы при этом арбитре не пропускаем, а только забиваем. Статистика сегодня ломается, мы уже пропустили, да. Але тим не менш, сподіваюся, що статистика того, що ми перемагаємо при этом судді, я сподіваюся, вона заховається. А покуль обороняємося, ми нечто так, покуль взяли под контроль мяч футболиста энергетика, это Вячеслав Пригодич. Это ж по мерках энергетика уже досить старый футболист 2004 года народження. Хотя дивно про это казать. И подштурхнули. Может быть, это будет желтое, товарищ судья, бо была махчимость бегчу контратаку. У Ростислава не, без попередження обходимся мы в этой ситуации. Але стандартне становище наша команда отримала. Хоча, ну, хотілося б метрів на 40 ближей до брами суперника, було б на шмат цікавей. Покуль набираються ще люди на трибунах, і вони 100% пропустили перший гол. Ну, лепш бы его не было, лепш бы ничего не пропускали. Давай будем щирыми. Зигмантович запалює таку неприємну свічку на своїй полові. Головне зараз пильно обороняться, бо ну, енергетик колькісна і вельми висока сустракає нашу команду. Я навіть не пам'ятаю, от кого в этом сезоні ми назирали такий високий пресинг з наших суперників. Подказуйте, сябри, коли що у коментарях. Будемо туди час від часу зазирати так само за Лесем. Ну що? Ну, більше м'яч тримається у енергетики, на жаль. Ми бачимо. Я сподіваюся, що це такий отрезок, да? Ох. І далі стрелять
17-му номеру суперника, это Али Картою. Такий темноволосий футболіст, у якого у протоколі зазначено, що його російський паспорт, і такі футболісти є. Ми ведаємо, що за енергетик виступають і російці, і узбеки одного. Ми добре з вами всі ведаємо, сябри, які тепер виступає у складі Манчестер Сіті, звісно, про Хусанова я вам кажу. І що, є шанс у Морозика. Передача на Серага, то есть далек спробує стрелять, але блокують ягоний удар. Футболісти енергетика, мусимо вже ми обороняться. Бо ведаємо, ми бачили вже з тобою, як енергетик вміє збігати у контратаки. Треба сьогодні за гэтым пільно сачити, бо одна, друга контратака і можна отримати другий гол. А ми гэта моцно не зичили нашому клубу сьогодні. Виходить Крумкачов. Да, Воронович, так ведаєш, не хотів, напевно, гуляти так, але отрималося неблаго, трапив м'яч у спину і перервав його на атаку суперника. І вже високо зустрічає суперника наша команда. Сподіваюся, що добре фізично готовий наш клуб. Баранов на Морозика. Той один супроти двоїх і, на великий жаль, зазнає поразу у гэтай мікродуелі. Так, звісно, енергетик файно виглядає. Цікаво супроти такого суперника гуляти сьогодні. Зайца притримали за футболку, але без свистков в этой ситуации обходится головный арбитр. Я не веду, як ти, Леша, мне здається, що реально сьогодні вже вийдуть в другой полові і Козяка, і Ходневич, і Ленько. Слухай, ну я думаю, все буде залежати від ліга. Коли ми раптом перегорнемо цей матч, і ліг буде після першого тайму 5-1 на користь нашої команди, то навряд чи ми цих футболістів побачимо. Але коли гульня буде розвиватися менавіта у таким ключі, то відовочно узмацнення потрібне. А буде докладно не Кирил Щербин у такої ситуації мусить з'являтися, а ніхто з групи атаки відовочно. Ну що, може бути так трошки з тобою пригадаємо історію супротистояння гэтых команд. Я так відзначу, що переважно, звісно, ці команди гуляли товариські матчі, це було і не так давно. Але давай, напевно, я ось відзначу те, про що мені нагадали літерально перед матчем, що команди зустрічалися і у гульнях офіційних. Було це, правда, давно, вони, які ще й в школу ходили, да? У 2015 году, про це пізніше була атака суперника, але оборонялася наша команда. Так ось, у 2015 году футболісти цих двох команд згуляли у першиню. Правда, енергетик тоді називався ще «Звізда БГУ», «Зорка БДУ». Було це в рамках першої ліги, і тоді наша команда здобула одну перемогу і одночасно гуляла у нічию. 2-0 була перемога, нічия 2-2. І легендарні персони у тих матчах забивали. Це і Філ Іванов, і Шикавка відзначався голом, і так само Сергій Корсак один гол забив. Короче, ну, справді такі легенди по мерках Крумкачов у тих матчах відзначалися. Після того були матчі виключно товариські. Ось я тебе попрошу знову ж паузі пригадати, що за матчі і з яким ліком це все було. Гэта было ў 2020 годзе у лютым месяцы таварыскі матч энергетык з Крумкачамі, і як мне паказвае, то гэта быў лік роўны 3-3. Ну такая, да, перастрэлка атрымалася. Мы ж там не буду супраць калі сёння такі матч паназіраем. Вось такой вялікай колькасцю галоў, пакуль пачин пакладзены. І што гэта? Ну это дакладна на жоўтую. Жоўты абмежаваўся галоўны арбітр. Я так зблізу не бачу. Але ну на жоўтую дакладна гэты фол быў. Ну што, адзначым, да, на 21 хвіліне ёсць першае папярэджанне ў матчы. Вось давай пакуль пра статыстыку супрацьстаяння яшчэ прыгадаем. Затым былі матчы, таварыскі матч у 2022 годзе. 2-0. 2-1, здаецца, да. Я просто... Може я помиляюся? Ні, 2-1, да. Коментував той матч, я пам'ятаю, да, супер дубля енергетика, гэты матч быў. Што яшчэ у нас з матчу там было ў гісторыі супрацьстаяння? Быў яшчэ матч у 2023-м, згулялі 1-1, Цёма Куратнік тады адзначыўся голам. Ну і апошнюю таварку мы ўжо з тобой прыгадвалі перад сезонам, абараняемся мы з Ігнатович першы на мячы. І там лік быў 3-0. 3-0, ну да, то бок, калі браць все матчы, пакуль парытэт па перамозе... Не парытэт, у энергетыка больш перамог, правда, усе яны ў таварыскіх матчах, але вось у афіцыйных перамагалі выключна Крумкачы. Яшчэ адзін матч скончыўся ў нічыю. Я зноў жа спадзяюся, што гэтая традыцыя працягнецца, што сёння мы таксама ў таварыскім матчы як мінімум не прайграем. Але вось якраз такі апошніх хвілін 5-7, конечно, ну вось энергетык забраў мяч пад свой кантроль.
полі. І одна з нешматлікіх атак у виконанні нашої команди ми зараз назираємо. І знову ж, ось тільки ми недзе трошку там помиляємося з передачі і далеко відпускаємо цей м'яч. Все, енергетика включається одразу і мгновенно. Звісно, це школа, ось енергетиковська бачна, Стариков правила порушає. Розповіді, що нам там у коментарях пригадують, коли ласка, поділіться воспоминами. Напише Skywalk, що в матчі де 2-2, Тамела Зоркі, енергетика подраўся на полі, чырвоную атрымаў. З тых часоў гэта зорка футбола ненавідзіць крумкачы. А пакуль у нас сутычка на полі, і трэба Стариков мусіць дапамогу аказаць, прылёг на газон Сеня. Ну, слухай, атрымліваецца, гарячы матч быў тады ў 2015-м. Можа быць такі самы гарячы матч сёння мы паназіраем, бо сёння, сёння, цягам сезона мы ўжо шмат бачылі з табой такіх насычаных вогненных матчаў, багатых на жоўтыя, на чырвоныя карткі. Хаця ў той жа час, вось рыхтуючыся да гэтага матчу, можа быць, ты таксама звяртаў увагу на гэту статыстыку, гэта адны з такіх самых джентльменскіх камандаў у лізе. У энергетыка 10 папярэджанняў за 7 матчаў, у крумкачоў 9, то бок, прыкладна 1,5 карткі за матч футбалісты атрымліваюць. Зусім не шмат, зусім, абсалютна. Вось, але паспела наша каманда выдаліцца супраць энергетыка, і добра мы з табой памятаем матч супраць Бабоўні на кубак, дзе было ажно 3 выдалення. То бок джентльменамі ў гэтым сезоне нашу каманду не назавеш дакладна. Хаця вось апошнія сезоны, я не ведаю, як у цябе, калі што выпраўляй мяне, у мяне ўражанне, што такі часам занадта джентльменскі футбол паказвае каманда, вось, а ў гэтым сезоне ўжо дае часам волю эмоцыям. І на полі зноў падзення. Гульцатор на газоне. Десятка, гэта Владислав Морозик, адзін з каралёў матча, як ты прыгадваў. Все мы чакаем, падзяліся, напэўна, і ты таксама чакаеш ад Уладзі, калі ж свой бомбардзірскі рахунак распачне. Так, чакаем, можа гэта адбудзецца і сёння. Мы так кожны раз, здаецца, кожны матч кажам, што спадзяем. Але тым не менш, не варта абясцэньваць тое, што робіць Уладзь Морозик. То бок, асістаў шмат ужо нааддаваў, мне здаецца, можа 5, калі не памыляюся, я зноў жа выпраўляеце ў каментарах. І вялікі аб'ём працы відавочна выконвае гэты футбаліст. Вельмі часта мы яго бачым, апускаецца ён вельмі нізка, дапамагчы сваёй абароне. Ведаеш, я як чалавек, які заўсёды за Ліверпуль, мне нагадвае Бобі Ферміна, чалавек, які таксама вельмі нізка мог апусціцца у пошуках мяча, і каб дапамагчы сваёй камандзе. Жестче! Да, у этой ситуации, ведаешь, калі хвілін 15 Лукоўскі абраў стрэліць здалёк. І зноў падзенне. І зноў Сеня Стариков на газоне, да, калі не памыляюся. Я футбаліст, ведаеш, у папярэднія сезоны, мусіць, Цёма Куратнік быў тым футбалістам, які часцей за ўсё атрымліваў па нагах. То в гэтым сезоне ўжо Сеня Стариков відавочна топ-1 у нашай камандзе, каб не прапускаў яшчэ матчы, то, я думаю, больш за ўсіх сабраў бы фалоў на сабе. Тэхнічны футбаліст, часта ідзе ў обыгрыш, гэтым і прадыктавана тое, што на ім парушаюць правілы, і для мяча у нас хто? Варанович, здаецца, павінен быць. 25-я хвіліна матча. Што, ёсць шанец адквітаць, гэта адзін мяч, але першы на мячы футбаліст энергетыка. І зноў не. І трэцім тэмпам наша каманда спрабуе зайсці ў эту атаку, але Селяцоў не спіць. Сонца яму не зашкодзіла ў этой сітуацыі забраць мяч і пусціць ужо сваю контратаку. Да, не гледзячы на перавагу ў ліку, энергетык становішча па-за гульнёй, не гледзячы на перавагу ў ліку, энергетык звярне ўвагу, то бок не запавольвае футбол, не цягне ні ў якім разе час, а намагаецца падвоіць, сваю перавагу. Слухай, всі мы ведаем выказванне Пепа Гвардыёлы пра тое, што у сучасным футболе нават перавага ў 2 мячы нічога не гарантуе. І крумкачы на сваім досведзе неаднаразова гэта ўжо зведвалі. Мне прыгадваецца матч мінулага сезона, калі мы з Трактарам тут жа гулялі, 3-1 вялі да 91-й хвіліны, а потым пусцілі 2 і скончылі. Так, я так сам памятаю гэты матч. Вельмі напружаны, эмацыйны. Як і любы матч з Трактарам, шчыра кажучы, мне здаецца, што вось матч першага тура, дзе мы перамаглі 5-0, самы такі неэмацыйны за апошнія гады з Трактарам атрымаўся. Гэта заўжды спрэчкі нават за стадыёнам. Што такое Трактар? Гэта такія мужикаватыя футбалісты, якія шмат пагулялі ва ўзросце, не трэніруюцца, якія заўжды зараджаныя. Ось, то бок чаго чакаць ад гэтых матчаў, я не ведаю, але Трактар, вось давай павіншуем эту каманду, здабыў сваю першую перамогу, пакуль Морозик злева знаходзіць Варановича.
той чапляецца за мяч, і што, на хуткасці не атрымаецца яму сысці ад суперніка, і што, сігналізуе Варановіч рэфу бакавому, што мусіць кутнік падаваць наша каманда, але той, ну, калі верыць Александру, то трошку праспаў. Ёсць пакуль заўзятараў, пытанні да арбітраў, але не будзем мы з табой моцна так акцэнтаваць увагу на гэтым пытанні. Будзе большая нагода пагутарым абавязкова пра гэта, але спадзяюся, што не гэта станецца сёння нейкім важным складнікам выніку матча. Ладуцька, Баранаў. Гардзейчыка падключаюць. Слухай, між тым зноў жа, вось гледзячы мінулы матч супраць Дюшара, у цябе не ўзнікала пытанне, чаму Еўгена Гардзейчыка не было ў стартавым складзе? Я пабачыў гэта, але я не зразумеў, чаму. Я таксама адразу не зразумеў, думаю, ну, сур'ёзны ж матч, супраць Дюшара гуляем, але паглядзеў статыстыку, у Еўгена ж было перад тым матчам 3 жоўтыя карткі. Калі б ён яшчэ адну атрымаў супраць Дюшара, прапускаў бы ён гэты матч супраць Энергетыка, а да прабачыць мяне заўзятары з Дюшара, такія, напэўна, ёсць. Сённяшні матч, ну, мусіў стаць такім цэнтральным у ўсім першым коле, таму, я так разумею, можа быць, і з гэтай прычыны пашкадавалі. Ну, як пашкадавалі, пабераглі Еўгена, каб той ніякім разе не нарваўся і не атрымаў жоўтую картку. Ну што, Энергетык сваю атаку вядзе, 3-4, ёсць перавага ў нашай каманды, але Алі картуе, зараз памыляецца з перадачы, тым не менш адскок на карысць Энергетыка, і працягваецца атака гэтых футбалістаў. Вельмі не цураюцца яны, да, як бы выцягваць мяч у шырыню поля і адтуль ужо працягваць свае атакі, што мы зараз і бачым якраз такі, да. Трошку незвыклая сітуацыя, ведаеш, такая для каментавання, для гэтага сезона, што менш валодае мячом наша каманда, не звыкліся мы да гэтага, давай будзем шчырымі. Сапраўды так. Хаця такі досвед, я думаю, вось падобна такого матча нас з вами чакае, я думаю, прыкладна праз месяц, калі будзе матч 1/16 Кубка Беларусі супраць Нафтана, там я таксама не думаю, што наша каманда будзе гуляць першым нумарам, хаця паглядзім. Можа, нейкія сюрпрызы падрыхтуюць на той матч нашыя трэнеры, хаця зноў жа давай прыгадаем, што не проста будзе дакладна ў тым матчы, бо прапусціць яго і Віталь Зыгмантовіч, які выдалі ўсё з бабоўняй, і не будзе Алексея Хадневіча, ну не проста будзе. Але пабачым шмат былых футбалістаў у тым матчы, гэта і Михаил Калятка, Ігнат Сідар мусіць гуляць, і Кирилл Ермакович, і Цёма Куратнік, які не так даўно ще выступаў за нашу каманду. Але все не за крумкачы. Все не за крумкачы, відавочна, на вялікі жаль, да. Хаця уяві гэтых 4 бандзітаў у складзе нашай каманды, сёння было б нашмат цікавей, тым не менш і так класная абойма, мы валодаем у гэтым сезоне. Такі склад склаўся, што і у нас такія, да, мікрадуэлі на полі. Баранаў зачапіўся з... Штурхаюцца трошачку. З капітанам Энергетыка Вячеславом Прыгодзічам трошку шчапіліся на гэтай сітуацыі. Ну, добра, што такі градус ёсць, што футбалісты неабыякавыя, што футбалісты зараджаныя. Все разумеюць, ну, калі не прынцыповасць, то важнасць гэтага матча. Баранаў праходзіць аднаго, Дэна Марозіка, ну што, Влад? У лепшых сваіх традыцыях гэтага сезона, Влад, прабач, калі ласка, зычым і тебе поспеху. Але тым не менш, наўпрост у рукі брамніка Дзяніса Селяцова, таго самага, які ты казаў, найлепшы футбаліст гэтай каманды ў мінулым месяцы быў. Хаця зноў жа цікава, вось, калі ты глядзеў вынікі галасавання, што Селяцова абралі найлепшым футбалістам, бо быў і Даніла Чуль на рахунку, якого, здаецца, там 7+4. Зайцаў з мячом можа стрэліць, гэта і робіць ён. Пахвалім мы, як і заўзятара футбаліста, за спробу. Напэўна, это было такое, можа быць, трошку нетрывіальнае рашэнне, бо напрошвалася нейкая перадача, тым не менш паспрабаваў, але мяч трошку размінуўся. Дык вось, скончыла думку пра тое, што, ну, я думаю, што, можа, Даніла Чуль сталі найлепшым гульцом у мінулым месяцы Энергетыка, бо там больш за 10 выніковых балаў ён настраляў за месяц, але тым не менш, ведаеш, ацанілі высілкі свайго брамніка, які не прапускаў, і аддалі ўзнагароду менавіта яму. Між тым ёсць тут у складзе гэтай каманды футбалісты, якія з Энергетыкам гулялі яшчэ ў вышэйшай лізе. То бок гэта зноў жа як паказнік узроўня каманды, сябры, каб вы не думалі, што Энергетык там вылецеў з першай у другую, напэўна, нашмат слабейшая каманда, не халеры. Школа, шмат выхаванцаў Рцара, шмат выхаванцаў мінскага Дынама, то бок гэта добра навучаныя футбалісты.
Стрел. Я даже завел Пригодича, мусить наш Леша Баранов у попередній сутичці. І зараз всю свою таку агресію моцу клав на гэты удар. Вячеслав Пригодич, нагадаю, капітані сьогодні енергетику. У нашої команди все стандартне, пакуль Януш Ладуцька є на полі, капітанська пов'язка у його. Плоский намеката. Зайцев, і, на жаль, ведаєш, передача докладна, але не у тим напрямку, яким нам з тобою хотілося. Да. Любимо ми передачі альбо поперек, альбо наперед. Передачі назад, це така... Що зараз і відбувається наперед Стариков. Да, за спробу подобайка, але не знайшла я на свого адресата у вигляді. Вельми складана гульня, по правді. Ну, слухай, давай будемо щирими, ну не чекав ні ти, ні я, що буде просто, да? 100%. Зайцев. Зараз Гордеєчку треба бути спільним. Але ось, не глядячи на узрост футболістів суперника, не цураються вони гуляти, ну, грубо не грубо, але так по-мужчинську, по-дорослому. Це я про зараз контакт Гордейчика з футболістом енергетика. То бок уже не інтелігентно. Под твоє слово порушаюсь правила, і ще одна жовта в гэтым матчі. Отрымливає її вже хто? Зараз ми побачимо. 4-й номер, це якраз автор гола. У нас сьогодні в протоколі, покуль тільки Денис Ройка відзначається. Виправляючи мене, коли що завзятора енергетика, коли були той аналіз, коли покуль і гол, і жовта картка, все на рахунку Дениса Ройко. Не, ну я сподіваюся, що він може повний комплект сьогодні збереш. Червону, автоголом відзначиться. Все як має бути, і на замінку сидзе. Хоча ні, ладно, з червоним вже на замінку не сидзе. Знов маємо шанс. Видиш, я був би зараз вельми пільним на потенційні контратаки суперника. Баранов закладається на бісіклету, Ленько його вселився. Не було зараз порушення. Кричить арбітр, Ладуцька заблитався на великий жаль у своїх ногах. Передача на Серого, той, конечно, трошку губив момент для удара. Ну, в будь-якому випадку похвалимо команду за ось гэту атаку. Шмат моментів було для того, щоб порівняти селектне табло. Да наш мяч, куда ты смотришь? Мені здається, варто зараз цим імпульсом скористатися нашим футболістам і протягнути атаки на браму суперника, трошечки скористатися ось цієї неупевненості для своєї брами. Тим більше залишилося всього 10 хвилин до кінця першого тайму. Да, давай у паузі згадаємо, хто може узмацнити склади, про це пізніше, бо Зигмантові. Пляскою Яся бричується, гэта Віталій, ну вельми пільно зараз гуляв на виході і забрав м'яч під контроль. Да, чекаємо з тобою, чи буде пауза у нас, чи ні, так напружилися трошки. Да, бо так ішли вельми високо, вельми агресивно зустракають наших футболістів. Енергетики. Настала пауза у нас. Замена може бути у Крумкачова, это Щербин, Иваненко, Козека, Тамкович, Ходневич, Козюренко, Пролеска, Воронкович, Комаров і Ленько. Ну, ёсць кім узмацняць, відавочна, як мені здається, по таким ліку. Хоча, ну, звісно, коли 1-0, я думаю, навряд ці ми побачимо заміни одразу у перепинку, але ось коли хвилин на 70-й лік буде заставатися таким же, то Ленько, Ходневича, я впевнений, побачимо. І, знову ж, озвучу я, хто може у складі енергетика ще в цю гульню увести, але покуль атака нашої команди. Класно взаємодійничають на лівому флангу футболісти у білих тішотках. І пас не туди. На жаль, нікого там не було. Да, і скористався гэтай магчымасцю у складзе энергетика. На поле могуць вывесці брамнік 19-й Мацкевич, другі Сакович, 3-й Федарович, 7-й Пашкевич, 11-й Жлобіш, 16-й Агеев, 18-й Сокол, 20-й Гладько, 24-й Холюсев, калі не блытаў нацкія сябры, і 26-й Кулага. Менавіта гэтыя футболісты могуць узмацніць і наадварот саслабіць склад сваёй каманды у другім тайме. Спадзяюся, вымушаных замен цягам першага тайма мы з табою, Алесь, не назираем. Слухай, ну уже час пакрысе наближаецца да перапынку, ёсць парушэнне правіл з боку нашых футболістаў. Варанович картку атрымлівае, картку жоўтую. Да, слухай, уже команды, ведаеш, перавыканалі сваю норму уже ў першым тайме. Калі мы казалі, што пра паўтары карткі ў сярэднім за матч у адной і другой каманды, то ўжо ў першым яны па 2, здаецца, атрымалі. Это так.
Таким чином, ведаеш, ну, я думаю, гэта кажа пра характар матча, пра тыя хуткасці, якія паказваюць каманды, і, ну, пра настрой каманд відавочна. Так, дзве каманды рыхтаваліся да гэтага матчу. Хочется верить, что рыхтовались, но я думаю, да, разбирали обидва тренерские штабы соперника, и мы это сегодня еще побачим. Покуль обороняемся той самой Алі Картою, я уже выучил этого футболиста, один супротив двоих, и зарабляю Кутник. Да, наш кричать заузяторы, але, ну, Кутник, так. Не Кутник, от Брамы, цікаво. Мне подалося, що Кутник. Мне подалося, що був Кутник. Ну, добре, ведеш. Вирішив подрівняти трошки статистику арбітр, бо здавалося, і на нашу користь помиляється часом, на користь суперника. Я просто змог трошки цікаво послухати Віталя Загматовича, які такі адмислову ввод м'яча від своєї брами рихтують наші футболісти. Ага, просто далеко стрілять Януш Ладуцька. Ну, цікаво, звісно. Знову не... Судья, ты смотришь, бля! Ну, з Іллем ніхто лагодно не обиходиться. Іллем таки, ведеш, не Геркулес по антропометрії, і футболісти думають, що з ним можна так обиходитися. Навряд чи ніхто так ризикнув гуляти супроти Сергія Линько, наприклад, да, чи супроти Олексія Баранова, які вирішують цілу складу. А? Чи супроти Ходневича. Це нереально. Да. Ходневич тільки провокувати можуть, Морозик! Зачапіўся, але не до конца за гэты мяч наш Владислав, і ўжо 39-я хвіліна на гадзінніку, літаральна 5 хвілін мы будзем назіраць, зноў жа колькі будзе часу дададзена. Халера яго ведае, у нас па традыцыі гэтага сезону рэзервовага арбітра няма, таму мы з тобой, ведаеш, так шоу інтуіцыя будзем уключаць напрыканцы перапынку і спрабаваць здагадацца, колькі ж часу дададзена. Але улічваю, што гэта другая ліга, тут максімум 1 хвіліну дададуць, я так мяркую. Я ж недавно пераглядаў нейкі ролик про чэмпіянат свету ў 22-м годзе і, канешне, прыгадваць гэта плюс 10 хвілін, як нешта шалёнае, да? Наши вядуць, але... Баранов з перадачы памыляецца, і перахоп, Алі Картоя цягне мяч наперад, але колькасная перавага за нашай камандай, тым не менш, не варта губляць увагі нашим футболістам. Ужо амаль все вярнуліся. І рыхтуе далёкі стрэл капітан каманды Прыгодзіч, і варта адзначыць, што вельмі небяспечна было, мяч так непрыемна закручваўся, мог і нырнуць у браму суперніка. Нешта ў каментарах новае з'явілася? Я так гляджу, ты за чатам назіраеш. Да, пытаюць пра тое, як падтрымліваюць наши гледачы футбол. Добра, ну бачу, шмат у нас сёння гледачоў, колькі, ну, пад 90, неблага. Я думаю, калі, ведаеш, лік і будзе заставацца такім у другім тайме, сотню мы за сотню перавалі дакладна колькасць гледачоў этой трансляцыі. Заўжды прыемна такія матчы каментаваць, а не то, што калі заходзіш на канал Федэрацыі футбола Мінска. Дзякуем за то, што яны арганізоўваюць трансляцыю, але бачыш, там 7-10 чалавек. Не разумею, наколькі гэта мэтазгодна рабіць для такой аўдыторыі, але тым не менш, мая павага за гэта. З іншага боку, моя непавага за адсутнасць рэзервовага арбітра, но это здзек над футболом. Мы сыходзім ад паўпрафесійнага да ўжо аматарскага футбола такім чынам. Навошта трансляцыі, калі вы рэзервовага не маеце? Ладно, это зноў мой асабісты боль, прабач, Алесь. Пакуль дазволілі мне футбалісты падзяліцца сваім болем. Падзенне сцені. Здалося, што было парушэнне, але Залескі гэта не фіксуе. І можам нарвацца на контратаку зараз, і самааддана гуляе. Хто гэта быў? Мікіта Кухцік? Я ўжо трошки здалёк не бачу. Ну, здаецца, ён гэта быў, да. Ратуе сваю каманду. Фалі, не фалі. Гардзейчык цягне гэты мяч, шукае адрасата, знаходзіць Ростислава Сера. Не часта Серы з мячом сутыкаўся, прыгожа зараз падае, але без парушэння правілаў. У чаце піша Ілля Кураленко, пора ўжо Старыку забіваць. Мы таксама чакаем, дайце Сеню пазіцыю, і ён свой гол заб'е. Двойчы ён гэта зрабіў у матчы мінулым, вярнуўшыся пасля траўмы. Але давай адзначым, конечно, Сеня малайчына, але там і брамнік наш былы. Мікіта Нікітенка трошачку неўдала, як мне здаецца, згуляў у тых момантах. О, непрыемны момант. Ты чуў гэты гук, да? Так. Гэта было балюча, нават на слых. Коскі на Міката. Той момант, калі трэба было прасцей гуляць Коскі, тым не менш Морозик праходзіць аднаго.
На палову другого. Была вось позиция у Сені, але не дали йому часу під замах навіть. Тое, про що ми говорили. Але чекаємо гол Старикова і чекаємо його святкування гола. Видовочно. Ухо забивай! Только давай я выправлю тебе, чекаем не гола, а голов. Голов. Добре, голов. Пишуть нам, що треба уже Ходневича випускати. Не, вы что, Алексей Дмитриевич, может, столько не отбега. Ще целый тайм. Напереди, ладно, жартую я, не глядячи на узросту у видатній фізичній формі. Олексій знаходиться. Тезка моя між тим, Олексій Дмитриевич так само, але трошку лепш за мене в футбол гуляє, це видовочно. Ну що, Селецов, як на тренировці забирає гэты мяч і Картоєв збігає у контратаку. Нават не Картоєв, гэты был і Зайцев. Ну что залил гэты ваш Заяц? Я, сябры, откладу просто телефон з рук, бо, ну, погодіться, гэта было моцно. Так, мені так само хотілося запляскати в долоні. Чоловік, якого нельга обвинуватити в відсутності характеру, мотивації, відовочно, це все про нашу Ілю Зайцеву. Пас був на Морозика, але не отрималося. Вийшов м'яч. Видиш, не глядячи на то, як складається матч, спробують не відмовляти собі, якби бути вірними. Футболісти Крумкачов розвозити короткі передачі, вивести на ударну позицію. Тобто, ну, заховують свій футбол, за це можна тільки похвалити нашу команду, але ми чекаємо конвертацію гэта у голи. Тайм скончується. Кого б ти, Льоша, відзначив у гэтым таймі з Крумкачов? Ну, відовочне. Ось за той характер показаний цягам этого тайму, ну, відовочний для Зайцу. Не адзначыў Быковскі, часам мне здавалося, ператрымліваў ён мяч. Вось гэта відовочна для мяне такі, можа быць, не самы лепшы гулец у складзе нашай каманды. Ось, былі магчымасці, канешне, у Морозіка, вось, каб ён рэалізаваў хаця б адну з іх, то ён бы для мяне, напэўна, стаў MVP першага тайма, а так пакуль за характер, за той аб'ём працы Ілля Зайцева і пад мае словы, ну, трошку, ведаеш, фора ў яго была, дакладней, фора была ў яго на суперніка. І не паспявае ён па гэты мяч. Ну што, тут аут на карысць энергетыка, але тым не менш, пагадзіся, такая пазіцыя не вельмі зручная. Так, каля брамы. Можна вельмі высока сустрэць і... І што? Сігналізуе про то, што выйшаў мяч за за лінію брамы. Арбітр, і у нас апошня хвіліна стартавала, вось паназіраем, ці дадаў нешта галоўны. Нагадаю, сёння матч абслугоўвае Віктор Залескі, арбітр, пад кіраўніцтвам якога мы яшчэ не саступалі. Двойчы зазналі перамогі ў мінулым сезоне супраць Ураджайна і Туркспора. Не прапускалі, але сёння прапусцілі, тым не менш. Прапусцілі на 12-й хвіліне, а далей трымаемся. Мы не трымаемся, мы спрабуем сапраўды, да, выправіць гэты матч, бо яшчэ пытанне, хто трымаецца. Апошнія хвіліны якраз такі мы намагаемся дамінаваць на футбольным полі і, можа быць, дадамінуем. Морозик. Што, можа быць, свіснеш, Реф? Свісціць парушэнне? Что ты все руками машешь? І вось за адкідку мяча, шчыра кажучы, зараз можна і жоўтую даць капітану было. І што гэта такое? Я трошку не зразумеў, бо атака была ў нашай каманды, але вырашыў не даваць магчымасці дагуляць гэты матч. Ну што, сігналізуем пра тое, што першы тайм скончыўся з лікам 1-0. Як ты казаў, на 12-й хвіліне Денис Райко голам адзначыўся. Пасля кутніка не вельмі ўважліва згуляла наша каманда, але тым не менш футбол цягам тайма быў пераважна роўны. Можа быць, з нейкай перавагай ад энергетыка. Таму з аптымізмам мы глядзім у другі тайм і спадзяемся, што галы мы яшчэ пабачым, і галы ў браму Дениса Селецова. А пакуль, Алесь, адпачываем. Так, да встречи.
Ты не спешайся, все добре. Что, сябры, вертаемся на другі тайм матча «Енергетик» БДУ Крумкачы. Нагадаю, матч 8-го туру чемпіонату Беларусі по футболе ў другой лізе, Мінскі дывізіён. І пасля першага тайма лік не на карысць нашай каманды. «Энергетик» перамагае з лікам 1-0. Нагадаю, на 12-й хвіліне Денис Райко, нумар 4, адзначыўся голам пасля кутніка. Трошку так не дагуляла наша каманда. І пакуль прайграем, тым не менш ужо адбылася замена ў перапынку. Нагадаю, што гэты матч для вас каментую я, Алексей Барысевич, і сённяшні мой напарнік Алесь Снег. Алесь, вяртаемся на другі тайм і адзначаем, што ўжо замена адбылася ў складзе Крумкачоў. Вось ты ў мяне пытаў напрыканцы тайма, хто то чыю гульню я ацаніў. Я сказаў, чыю я не ацаніў, Коскіна Мікату не ацаніў, ягоную гульню мусіць і трэнерскі штаб. Была магчымасць зараз у нас. Не. Мы с тобой, ведаеш, з заміраннем сэрца сачылі за тым, ці трапіць мяч пасля далёкага стрела ў браму Дениса Селецова, але ж не трапіў. Ну, слухай, у першым тайме распачалі мы з небяспекі ля брамы суперніка. Тут распачынаем. Я спадзяюся, што ўсё ж такі, ну, гэта ператворыцца ў нешта больш змястоўнае, чым, да, лічба 0 на табло насупраць нашай каманды. Ладно, давай адзначым замену. Коскіна Міката поле пакінуў, з'явіўся Сергей Казека, таму, калі ласка, агуч, якім складзе наша каманда выйшла на другі тайм, калі ласка. Да, з радасцю агучу нашу каманду. Нумар 1 Зыгмантович, нумар 13 Гардзейчык, нумар 96. Пра гэта пазней, бо Казека як шведой выразае гэту перадачу на Серага. Ну, перамудрылі, здаецца, нашы футбалісты, але працягваюць яны мяч кантраляваць. Зайцаў просто в руки Селецова. Ладно, давай скончим состав. Номер 96 Кухтик, номер 77 Варанович, номер 7 Зайцев, номер 8 Стариков, номер 18 Баранов, номер 23 Серый, номер 10 Морозик, номер 3 Казека и капитан команды номер 5 Ладутька. Да, я паспрабую хутенька зноў жа, здаецца, без замены ў складзе «Энергетика», агучу стартавы склад гэтай каманды. Першы Селецов, яго ў гульні мы ўжо дакладна пабачылі, 4 Райко, 6 Прыгодзіч, 8 Лукашенко, 9 Карыцька, 10 Чоль. Пра гэта можна пазней, бо Селецов зноў жа гуляе на выхадзе і выходзіць пераможцам з гэтай дуэлі супраць Ростислава Серага. 9 Карыцька, 10 Чуль, 14 Казакоў, 17 Картою, 21 Лепехін. Лепехін, прабачце, сябры, калі памыляюся, я падказвайце ў каментарях. 23 Яскевич, 25 Барысевич і галоўны трэнер гэтай каманды Алексей Меркулов. Слухай, вось згадалі мы галоўнага трэнера. Ёсць персоны знаёмыя нам сярод трэнерскага штабу «Энергетика». Давай пра гэта сапраўды ёсць. У трэнерскі штаб «Энергетика» выходзіць Кузьмініч Сергей, які з'яўляўся трэнерам, галоўным трэнерам Крумкачоў у траўні 2019 года і узняў Крумкачы на 8 радок. А ў сезоне 2020 года заняў з ёй 3 радок, саступіўшы ў стыках за вышку Слуцку. Да, векапомныя матчы для некаторых былі. Я на вялікі жаль яшчэ туды не так шчыльна сачыў за камандаю. Я матчы не бачу, але памятаю тое абурэнне, якое ў мяне выклікалі дзеянні Федэрацыі футбола. Памятаю, былі ж там нейкія, ну, зноў жа ёсць у нас абазнаныя заўзятары ў часе. Нагадайце, у чым там праблема была, здаецца, нейкі там незаяўлены ці дыскваліфікаваны гулец згуляў у стыках. Карацей, нагадайце тую сітуацыю, пакуль назіраем за атакай нашай каманды. Старікаў на Зайцева і далёкі стрэл, класны стрэл, адсюль здавалася, што вельмі шчыльна. У самым пачатку першага тайма мы говорили с тобой, ці чакаеш ты на матчы Казеку, ці ён выйдзе. Ты сказаў, што наўрад ці, калі толькі ў самым канцы, і гэта нарэшце здарылася у самым пачатку другога тайма. Ну, ведаеш, гэтаму паспрыялі сам Коскіна Міката, конечно, да. Якога ты вызначыў не такім моцным гульцом сёння. Ну, я сказаў, што, ведаеш, былі шансы, але не. Сёння хацелася больш эфектыўнасці, а Коскі гнуў сваю лінію наконт эфектнасці футбола, які ён паказвае, а сёння перадусім каманда стаіць, а не індывідуальныя дзеянні, таму цалкам лагічная гэтая замена. Тым не менш, ну, рады, што Сергей Казека выйдзе. Ён ужо выйшаў, што ён ужо паказваў, што можа згуляць і цэлы матч. Было такое ўжо ў гэтым сезоне, а на тайм, я ўпэўнены, яго больш, чым хлопец. Таму такі звышдасведчаны гулец, які ўжо ў першыя хвіліны паказаў, наколькі ўдала ён бачыць поле, вось гэта перадачы шведой на Серага, да, калі не памыляюся я, ну, гэта ўжо было
і ефектна, і ефективна, а пакуль Старікаў раўнавагу губляе. Сеня, блин, да... Аддае на Баранова, і чым ягоны стрэл скончыўся, вы бачылі. Слухай, ну ўжо адна, другая, трэця. Так. Пакуль Гульня заходы ідзе. ёсць, і трэба гэта канвертаваць як мага хутчэй, каб сцэнар гульні трошку змяніўся і ўжо каманды гулялі на роўных. Ну, пакуль 4 хвіліны мы граем на тэрыторыі энергетыка, калі не памыляюсь. Мы і на стадыёне энергетыка гуляем, конечно. Да, той сам Арцар БДУ тут. Быццам бы і наш домашні стадыён, але не толькі для нас, ён домашні, але перадусім, да, энергетыкаўскі ён. Баранов хотел сказать на Барановича, на Зайцева там павінен быў аддаваць, але недакладная перадача. Тым не менш забірае мяч наша каманда. Серый класна разабраўся на іншага серага Казеку. Тут ужо Баранович пад сябе спрабаваў забраць гэты мяч, але футбалісты суперніка не дадуць так проста сябе прайсці, і аут на карысць Крумкачоў. Ну што, зноў уже 5 хвілін мінула, а мы з табой па традыцыі нашых крумкачоўскіх трансляцый забыліся нагадаць, хто гэты матч абслугоўвае. Нагадаю, я, Віктор Залескі, галоўны сёння, Анатоль Муха і Михаил Семенов яму дапамагаюць, і дэлегат, дакладней інспектор сённяшняга матча Андрей Василевич, так кажу, другі чалавек у федэрацыі, так бы мовіць, то бок сур'ёзныя людзі нас на матч завіталі. Цікава, з чым звязаны тое, што менавіта Андрей Василевич сёння інспектор гэтага матчу, не шукаю нейкіх падводных камянёў, але тым не менш прыемна, да, можа мы яшчэ спадара Базанова на матчы пабачым, іх не ведаю, хаця не хацелася б. Тым не менш назіраем за атакай нашай каманды, і Сеня Старікаў зарабляе кутнік у гэтай сітуацыі, хто яго пойдзе падаваць, і сам жа Сеня яго выканае, ці Варанович. На поле ўжо няма Коскіна Міката, які быў адказаны за некаторыя стандарты выканання нашай каманды. Не, ўсё ж такі Варанович саступае Сеня, і Сеня накіроўваецца страхаваць сваіх футбалістаў. Трошку ніжэй ён апусціцца. Але, слухай, мы з тобой памятаем на пачатку тайма першага, чым абярнулася розыгрыш стандартнае становішча вельмі небяспечнай контратакай. І замітусіўся мяч у штрафной, мог стрэліць і Януш, але па выніку далёкі стрэл ад сапраўды Старікава, як кажаш ты, мы назіраем. Ужо трошку так складана мне цябе чуць, калі што, бо сапраўды завялі спевы нашыя заўзятары, гэта і добра, і такая трошку для нас того перашкода, але на здароўе перашкаджайце нам, мы такім перашкодам мы рады. Што, энергетик сваю такую адну з першых атак у гэтым тайме спрабуе вывесці, і толькі аутам скончылася гэтая сітуацыя. Класна згуляў Марозік супраць Максіма Яскевіча. І не толькі я ацэньваю гульню Марозіка. У чаце піша Скайвоўк, што паклікалі Снега каментаваць, каб толькі ён мог ацаніць гульню Марозіка, але гэта робім мы удвух. Ведаеш, улічваючы выбрыкі надвор'я ў гэтым годзе, я баяўся толькі аднаго, што мы паклічам на матч Снега і ў чэрвені пойдзе снег, але пакуль такое не бачна. І што, на Старікаве парушаюць правілы футбаліста энергетыка, гэтым разам без папярэджання абыходзіцца галоўны, і рыхтуецца двайная замена ў складзе энергетыка. Зараз мы з табой разбярэмся. З'явіцца Іван Агеев і Арсень Сокол, замест каго, ну, пакуль пытанне застаецца адкрытым, можа быць, мы з табой разбярэмся. Так, пабачым. Не гарантуем спадарства, няма рэзервовай, можа быць, і не мы хто там поле пакіне, але тым не менш паспрабуем вам падказаць. Таксама вельмі молада выглядаюць футбалісты. 2005 года народжаны, да? Па 20 гадоў нават Арсенію Соколу яшчэ і няма 20, але нас гэта мала хвалюе, бо магла быць перадачка на Марозіка, але за моцна атрымалася яна. Ну што, удвох класна разабраліся нашы футбалісты, але не атрымалася скарыстацца гэтым адборам нашай камандзе. І Баранов да апошняга вельмі самааддана гуляюць нашы футбалісты. Замена. Мы бачым, што ну, я гэтак сама, як і ты, нумар не пабачу, бо няма на шортах, на трусах, як кажуць, да, нумароў складана мне вычленіць, хто поле пакінуў, але давай просто нагадаем, хто ў гульню ўступіў. Яшчэ раз, сябры, нумар 16 Іван Агеев і нумар 18 Арсень Сокол. Так, я загляджу, хто на лаве запасных самы старэйшы, Максім Пашкевіч, што і наогул 23-гадовы, ну это па мерках энергетыка, это наогул звыш ветэран. Самы старэйшы футбаліст у камандзе, калі што. Жах такое уявіць.
Калі параўноўваць з нашай артылеріяй, там 89-й год нараджэння ў Лунько, 86-й ў Казекі, 87-й ў Хадневіча, то да. Ты ему дзеці гадзяцца, давай будзем шчырымі, як бы гэта не гучала. Что, Казека ў этой ситуации спрыяе таму, каб трошку неўпэўнена, некамфортна себе адчувалі на сваёй палове футбалісты энергетыка і даводзяць мяч да брамніка, і той толькі далёкім стрэлам, Денис Селецоў уводзіць мяч наперад і ўсё ж таки фіксуе парушэнне правілаў на кухціку Віктор Залескі. Слухай, вось зараз я на 56-й хвіліне першы раз за сённяшні матч пачуў нейкі падказ ад трэнерскага штаба энергетыка, здаецца, ад Алексея Меркулова, які падказаў нешта сваім футбалістам, дагэтуль досыць пасіўна сябе паводзіў, ці я не звяртаў на гэта ўвагі. Зігмантович. Слухай, у мяне нейкі такі флешбэкі з першага тайма, і там на пачатку тайма Зігмантович такую свечку запаліў, і тут. Так, было такое. Спадзяюся, што не ўсе дзеянні першага тайму, да, мы пабачым у тайме другім. Можа быць, пабачым, але ў браму суперніка, гэта на здароўе. Зноў мяч у Крумкачоў. Крумкачы ідуць наперад, але мала гульцоў. Ну, готов должен быть. Ну што, адзначылі мы, што Казека ў складзе нашай каманды з'явіўся. Алесь, нагадай, хто яшчэ можа ўзмацніць і каго ты персанальна чакаеш, вось калі матч будзе развівацца ў такім самым ключы, хто ў нашым складзе? Сярод нашых гульцоў могуць узмацніць каманду Шчэрбін Кірыл, Іваненка Пантелей, Тамкович Міраслаў, Хадневіч Алексей, Казюренко Максим, Пралеска Максим, Бранкович Артём, Камароў Ян і Лынько Сергей. Дзякуй табе шчыры. Я так трошечку пасмяяўся сам сабе, бо ты у тэлефоне агучваеш, хто ў нас можа ўзмацніць, а там такое пекла ля нашай брамы адбывалася. Было вельмі небяспечна. Я не хацеў цябе перапыняць, баяўся сурочыць, але тым не менш абараняліся мы. І вось падраўнялася гульня апошнія 2 хвіліны, як мне здаецца, ўжо і энергетык свае атакі ладзіць. Віталь бярэ мяч. Уводзіць у гульню Баранову. Гардзейчыка падключаюць. Да, ад Гардзейчыка таксама сёння, ведаеш, Жэня ўмее забіваць у важных матчах. Ён паказаў гэта цягам мінулага сезона. Можа быць. І сёння мы пабачым ад яго гол у браму суперніка. Давайце заробім нейкае стандартнае становішча. Я думаю, у Еўгена ёсць шанец. Хаця і здалёк Жэня можа ў тэорыі нават прыкласціся. Чаму бы не, спадзяюся, што не ў тэорыі, і на практыцы. Я так гляджу на баннеры, якія на супрацьлеглай броўцы, думаю, а дзе нашыя баннеры, прыгадаў, што мы сёння гасцявы матч гуляем, хаця тут нарцары. Казека з мячом, не спяшаецца пакуль Сергей Васильевич. Прытрымлівае мяч, так выцягвае на сябе футбалістаў энергетыка. Хочацца верыць, што менавіта гэтым ён кіруецца. Так выглядала. Зараз зноў такая сітуацыя. Ладучка налево, там Варанович. Шукае адресата, але это вельмі недакладная перадача была, на вялікі жаль. Тым не менш, цікава, канешне, ці то это энергетык так вырашыў трошачку аддаць ініцыятыву, ці гэта сапраўды наша каманда так удала зараз бярэ мяч пад кантроль. Хочацца верыць, што менавіта другі варыянт актуальны, і хочу вам яшчэ, сябры, нагадаць відавочна, гэты матч глядзім на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. Нагадую, што чат пад трансляцыяй таксама маецца, завітвайце туды, дзяліцеся ўражаннямі ад гульні, дзяліцеся, каго чакаеце на поле, што здзівіла, карацей, ўсё, што прыходзіць да галавы, будзем чытаць, будзем разам абмяркоўваць, а пакуль Ладучка адзмагаўся, і што? Удар ад брамы будзем з вамі назіраць, без кутніка абышлося тут. Пакуль можна сказаць, што наступныя матчы Крумкачоў адбудуцца з камандай БДУ. Падкажы, якая дата, Лёш? Я не ведаю, як на які дзень паставіць. Ну, наступныя выхадныя, ці субота, ці нядзеля, я яшчэ не падкажу. Ну, энергетык сыграе з Дюшар Дынама. Таксама можа быць непросты матч. Ну, і для нас, з БДУ. Таксама разам, выбачайце, што перабіваю, таксама разам з энергетыкам мы знаходзімся ў Кубку Беларусі, працягваем крочыць па Кубку Беларусі. Наш матч у 1/16 адбудзецца супраць Нафтана, а ў энергетыка будзе матч супраць БТ. Гучыць смачна. Шчыра кажучы, ведаеш, калісьці некалькі гадоў таму гэта былі там серебряныя, бронзавыя прызёры чэмпіянату Беларусі.
Теперь ситуация трошки перамянілася, і Батэ змагаецца за самыя высокія пазіцыі, і энергетык пакуль. Але паглядзець матчы варта. Ну, відавочна, як мінімум наш. Матч энергетика это як хочеться, а наш то поглядзім обов'язково. Ну, між тим, кубковый матч, калі што будзе там промежку 12-14 ліпеня, то бок сапраўды праз месяц. Морозик, не морозь, калі ласка. Прошу я уладзе. І што, якое парушэнне правіла там побачыў галоўны? Ну ладно, на здоровье у нас еще одна замена, ну як одна, целая двойная. Чамусьці упускаюць яны адразу па дзве замены. Ну слухай, со слотами не пораскидываешься особливо на замены, их всего 3. 11 и 24 это Александр Жлобич и Холющев. Да. Знову ж, сябры, 2007-2005 год народження, ну то бок яшчэ маладзей склад, як мне здаецца. Нешта падказваюць яны аднаму на вушка. Напэўна, кажуць на вушка аднаму Бойся Васильевичу, бо будзе балюча. Я думаю, нешта такое. Бо Васильевич, пакуль не гледзячы на ўзрост, вельмі самааддана адпрацоўвае, хаця казалася б, можа там з пункту гледжання ўзросту там себе пашкадаваць, можа на досведзе, не. Не, гуляе як малады. Ну, змагаецца як леўну. І вось доказ гэтаму, лёгка забірае мяч. Просто лёгка. Стариков на морозика, трошечку такая недокладная передача. Але вельмі падабаецца мне наша команда ў другім тайме. І зноў Казека гэтым разам так адабраў. З парушэннем правіла, як мне здаецца, але тым не менш не прасігналізаваў пра гэта галоўны. І калі ласка, заклікаў футбалістаў дабраняцца ў этой сітуацыі, так і ёсць, і кутнік у нас будзе. У нас уже між тим траціна другого тайму минула, 17-та хвилина. Ту саму 12-ту хвилину другого тайму ми пройшли. І вже, зверні увагу, не спішаються нікуди футболісти енергетики, треба їм трошки передихнути, плюс відавочно час працює на їх, тому нема сенсу їм спішатися у такій ситуації. Цалком логично. Обороняемся мы, наперед за только один Морозик. И что хочет? Показывает, что треба мяч трошки подсунуть. Я думаю, уже желтую за затяг часу хочет дать Виктор Залеский. И уже и тренер включается, нечто подсказывая своим футболистам. Удар на нашего гульца. Это знову ж Казека був, коли не помиляюся я. Але другий темп атаки намічається у енергетика. Знову ще один закид у нашу штрафную, але Гордейчик високу свічку запалив. Воронович не відбирає м'яч у суперника, тим не менш протягує оборонятися. Удвох яны з Бараном это робяць, і, напевно, ще один кутник ми з вами побачимо. Не. Порушення правил? Адбувається порушення. Ну, на нашу користь, це теж радує, бо так відворотним напрамку показав би боковий, то було б неприємно займати такий стандарт каля нашої брами, а пакуль Зигмантович так само не спішаються, давай відзначимо і це. Кажуть, спробує дражити моментами, які у його є, і докладно вводить м'яч наперед. Знову Казека, слухай, ён як магніт у гэтым другім тайме, сцягвае на сябе ўсе мячы. На здоровье. Меня только не мудри. Стариков назад на ладучку, да, так шмат футболистов на гэтым флангу, але недокладно, и мусим обороняться мы. Спокойно, Зигмантович, подкажите Кухтику, коли ласка, закликаю я футболистов, заўзятараў. Стариков губляем мяч. И что? Прострел. Отбиваемся пакуль. Але, на жаль, подбор застаецца за энергетиками. Вельмі такі далёкі, непрыемны, вельмі шчыльны, хутчэй на тэхніку стрэл ад футболістаў энергетика. По лесу протокол уже забыўся, хто хацеў там побачыць, ну ладно, не так, это важно. А нам пишут в чате, что чекают гол от Васильевича с сальто через себе. Так, давайте просто, вы зразумееце, Васильевич, калі бісіклету зробіць там через себе, то чалавек можа і не падняцца з газона. Васильевич яшчэ, калі ў тым позатым сезоне казаў, што пасля матча яму тыдзень аднаўляцца, уже не малады, як бы, пашкадуйце чалавека.
Хотя не, ну бісклет у нас здоровье, развивать ютубы, інстаграми, тіктоки мы гэта любим, як бы. Але пад бісклету у нас есть іншы майстер. Ёсць. І мы бачым, што ён там тренировался, размінаўся. Ну, что за Модрич, гэта Казека, ну сапраўды, да, я могу пагадзіцца з вашими каментарамі, сябры, пакуль вядзе матч для нашай каманды Сергей Казека. Звыш прыемнае ўражанне пакідае, можна толькі шкадаваць, што Васілічу не на 10 гадоў менш. Наперад ідуць крумкачы. Смело ідуць наперад. Василич! І вось тут можна пакрытыкаваць трошку Сергея Васіліча, да, за гэтую недакладную перадачу, але вось геаметрія атакі ўжо ў чарговы раз мне вельмі падабаецца. Але, скажу шчыра, я за тое, каб спрасцілі гульню нашы футбалісты, ну, крыцей, каб больш эфектыўна згулялі. Бо вось гэтыя ўсе тікі-такі, я ім рады, але нешта пакуль падказвае, што трэба трошачку гульню спрашчаць. Хто там? Баранаў з мячом. Баранаў. Морозик! И неприемный рикошет, але Селядцов на мертво забирае гэты мяч, але не на мертво, да, нават ён, хоць і удар быў не про, такі не моцны, не... Тым мяч не адразу замацаваў яго ў сваіх руках брамнік суперніка. 65-я хвіліна, 25 хвілін яшчэ нам назіраць футбол у гэтым матчы. Лік па-ранейшаму 1-0, нагадаю, на 12-й хвіліне Энергетик выйшаў наперад пасля Кутніка. Але тайм другі праходзіць пакуль, ну, пераважна пад дыктоўку нашай каманды. У перапынку я так дзяліўся ўражаннямі і кажу, што вось мне не хапае ў гэтым матчы асабіста такого градусу супрацьстаяння. Зразумела, першая, другая каманды гуляюць, але вось такога, як мы назіралі мінулым сезоне матчах супраць Юні, супраць Трактара, вось гэтага градуса па-за полем мне не хапае, шчыра кажучы. Тым не менш, спадзяюся, ён з'явіцца пасля сённяшняга матча, а можа і цягам матча гэтага. Молодец, Женя! Да, губляюць мяч наши футболисты и тут же імгненна імкнуцца адпрацаваць, пакуль, ну, самыя высокія адзнакі магу паставіць нашим футболистам, пакуль не хапае толькі аднаго. Василич, сзади! Это гола. Ці аўтагола, я скажу шчыра, не перабіраю. Што, Зайчык, можа знойдзеш галаву ці нагу некага з партнёраў? Варанович зачапіўся за гэты мяч і будзе хутчэй за ўсё навешваць. Так і ёсць. Заяц! Што, Ілюша, можа левай? Не, будзе шукаць адрасата Казеку. І ён знайшоў Казеку, але... Ну, не знайшоў, давай будем шчырымі ўжо. Трапіўся яму? А пакуль мусім абараняцца, бо 3-3. Сеня, адпрацоўвай! Там Женя есть! Сеня, блин! Сеня, играй! Я ўжо не стрымаўся, далучаюся да заўзятара, бо мой, як бы, да, відавочны, ведаеце, вы сябры любімы футбаліст, пакуль трошку, я не ведаю, фізічна не хапае Сені, ці што. 3-3 арганізавалася атака, трэба было стварыць колькусную перавагу нашым футбалістам, але неяк неактыўна. Бег Сеня назад, ну, зноў жа, ладно, не я на поле, не магу ацаніць ягоны стан, можа быць, сапраўды ўжо цяжка яму фізічна, але ў такім разе, ну, трэба ж нейкую заменку рабіць. Калі футбаліст на поле, значыць, гатовы яшчэ змагацца. Пакуль так апошні хвілінкі паўтары, да, давай звернем увагу. Рэдкая з'ява для другого тайму, але Энергетик взяў трошку мяч пад кантроль, але тым не менш і не яны футбалісты. І адпусціў яго мяч. І яны могуць памыляцца, а пакуль Зайцаў шукае адрасата. І класна згулялі на правым флангу нашы, Баранаў, Лёша шукае Морозіка, але знаходзіць толькі ногі аранжавых гетра. Ну, шчыра, я чакаю ўжо замены на 70-й хвіліне хаця б. Ты кажаш пра 70-ту хвіліну, вот у мяне іншае. Я не пра замену, у мяне трошку ўжо хваляванне ўнутры пачынаецца, не ведаю, такое падсвядомае. Трошку перажываю, да, я за то, што вось гэты адрезак першую палову другого тайма не атрымалася ўсё ж такі цягам яго падраўняць лік. Хаця магчымасці для таго былі. Тым не менш, верым у лепшае, у найлепшае. Ведаем, што наша каманда можа забіваць і вельмі позняе мячы. А пакуль толькі 70-я хвіліна ў нас стартавала.
Варанович, да вот что такая передача ля твоей штрафной. Самі дадаюць дрова ў агонь гэтага матчу. Вогнішча сапраўднае для свае штрафной нашыя футбалісты. Не можа энергетык, дык мы дапаможам, хочется сказаць менавіта так у гэтай секунды. І пакуль вымушаны абараняцца. Тым не менш робім гэта пільна і толькі з парушэннем правілаў. И третий комментатор этого матча, Андрей Кулинич, подсказывает, что желтую картку в этой ситуации мусит выдать арбитр на адрес футболиста. Передавали Андрею привитание в чате Ютуба. Ну да, это один из самых таких досвідчених комментаторов нашего цеха. Человек с досвідом уже годов 10, как мне здається. BBC, Sky Sports только змагаються за руки этого человека. Заслуженный оператор Республики Беларусь. Все это про Андрея Кулинича. Тем не менее, что у нас аут для нашей команды. И трошки так заспокоилась, как мне здається, опошні хвилини гульня. Нам бы гэтага не хотелося. Гэта хотелося б, напэўна, тренерскому штабу энергетика трошки подсушить гэты матч, згуляць прагматычна. Нам, может быть, треба трошечку завестися, может дать недзе трошку эмоций к этому матчу. Для эмоций у нас есть Алексей Ходневич. Глядел ты матч супер з Бабовні, да, пам'ятаєш, якое відовище там почало відбуватися. Але буду щирим, ну, розмовляв з футболістами. Ну, провокували увесь матч футболісти Бабовні, то б рано ці поздно гэта повинно було здаритися. Які такі, як кажуть, югославські стилі гульні показували футболісти з Копиля. Ну, сегодня играют две интеллигентные команды, такого не мусить сдариться. Университетская команда на хвилиночку, да. Там можно смело выпускать Ходневича. Ну да. Что, знову со своей половы починаем, але передачки-то покуль такие у поперек. Нам бы больше вертикального футбола хотелось в виконанні нашей команды. Спробовать выманить суперника наши футболисты, але есть ризика помылиться у передачи на своей полове. Готовая замена у Крумкачов. Тяжкая артиллерия. И Ходневич, и Ленько. Да, я нават не ведаю, скажу шчыра, чаго чакаць, бо ёсць адчуванне, што можа быць балюча. Болючий для кого? Для энергетика. Я спадзяюся. Тым не менш цікава, наколькі вось гатовыя бегаць менавіта выкладацца ў гэты матч футбалісты нашай атакі. І тым не менш, я думаю, такая замена паспрыяе таму, што футбол будзе трошку насіць іншы характар. 20 хвилиночек. Всего побегать 20 хвилиночек. Стариков злева ёсць серый, што фіксуе, што не было парушэння правілаў у гэтай сітуацыі. Я, можа быць, пагаджуся з арбітрам, бо корпус у корпус, такі мужчынскі футбол, як мне здалося. Замена. Дае дазвол. Сталося разобрацца, хто замест каго. Я пакуль не бачу, хто поле пакідае. Зачем Розик? Да не, это ну все без воды пить. Ну не, по позиции логично Морозик и Серый, але ну давай поназираем. Да, все так. І Серый. Ну да, я долучуся, скажу щиро, до заўзятару, бо не глядячи на то, что команда ліку в этом матче не открыла, хлопцы в матчу отдавалися, покинули всіх себе, хочется верить на поле, ну трошку, ведаешь, недзе майстэрства не хапіла, недзе удачу. Тым не менш, оборону суперника яны так выпрабавалі добра, выматлілі тых, хочется верить, і гэтым скарыстаюцца наши немаладыя ўжо, але тым не менш, вы ж досведчаныя футболисты. По сутнасці, на матче зараз уже гуляют все не молодые, все три наших. Ленько, давай за полем сачыць, бо Ленько такі, ведаеш, як цягнік просто, як нож у масло ўваходзіў у оборону соперника. Вось менавіта гэтага я і чакаю. Мы ж з тобой, здаецца, у перапынку якраз і абмяркоўвалі, што вось гэтай фізікі, я пра іншае, пра фізікі антрапаметрыі, вось гэта такого корпуса вагі ў напростым сэнсе не хапае нашаму нападзенню, а зараз вось гэта вага і майстэрства, яны на поле з'явіліся. То з'явіцца і градус. Верим у гэтае. Но адчуваюць, што трэба падтрымка камандзе і заўзятары, завёўся зараз сектор.
А пакуль трэба адабараняцца, бо зноў жа 3. Ух, небяспечна Гардзейчык, і што? Што ў гэтай? Это Жоўтая. была желтая карта. Ну, матч з БДУ Гардзейчык прапусціць дакладна, гэта для яго 4-я жоўтая ў сезоне. І ведаць, напэўна, рэагуе на замены ў нашым складзе трэнерскі штаб энергетыка. Зараз зірну я. Артём Саковіч на полі з'явіцца і зноў жа пагляджу я ў свае канспекты. Хто такі Артём Саковіч? Гэта абаронца, сапраўды. У камандзе ён з другой паловы сезона 2024. У першай палове таго сезона выступаў за дубль Мінска, у другой лізе быў заяўцы на матчы клуба Вышкі ў 24 годзе. І калі што, выклікаўся футбаліст гэты летась у зборную ў 19. То бок, ну, гэта нешта, але пра ягоны ўзровень кажа. Ну, але перадусім выснова якая? Выпускаюць абаронца. Рэагуюць на нашыя замены. Таму ўсё цалкам лагічна. Гэты футбол мы з табой разумеем. Да, шкада, што Гардзейчыка не будзе ў матчы з БДУ, але ну добра, што з БДУ, а не ў нейкім больш сур'ёзным матчы. Не выказваю ніякай зневагі да каманды студэнтаў, але тым не менш, пакуль яны не фаварыты гэтага сезона. Нават двайная замена будзе ў энергетыка, яшчэ нумар 20. Так. Падкажаш, хто? Мячик не гол, шо? Артём Гладзько, я так зазірнуў пратакол. Зноў жа ў свае гэтыя канспекты зірну, не з'яўлюся. Артём Гладзько, хто па пазіцыі? Таксама абаронца, карацей. Если он чемпион, Всё супер алагічна, ніякіх звышматэрыяў тут няма. Лінію абароны, можа быць, мяняе, а можа, наадварот, яшчэ і ўмацоўвае. Ну, зараз можам з табой пабачыць, хто поле пакідае. На 23 я памятаю, футболіст хоць і не бачу нумара, а другі 25. Зараз зірнем, хто гэта быў. Гэта Максім Яскевіч і Мацвей Барысевіч. Ну, Барысевіч абаронца, а Яскевіч таксама абаронца. Ну, карацей, замены па пазіцыі, наколькі я разумею, сябры, прабачце за такі доўгі спіс. У нас яшчэ будзе замена, ты, напэўна, таксама бачыш, што Хуімаў падыходзіў косіцца да броўкі, паказваў. Ну, он, здаецца, паказаў двоечку, я так разумею, можа быць, Панцелея Ваненка, ён клікаў падысці, можа быць, і Панцелея мы на полі пабачым. Ну, паназіраем, не так шмат часу засталося нам назіраць за гэтым матчем. Так, пакуль Віталій Зігмантович выбівае на Ларіко. Ларіко на Баранова. Баранов на Хадневіча. Хадневіч один. Амаль. Классно прострельнул. И этой комбинации не хапила подставленной ноги Баранова, але тем не менш, я думаю, не апошний момент и у Хадневича, и у Баранова. Да, цікаво, у нас гульня починається, така, може бути, без центра поля буде у ближайші хвилини. І важна Гардзейчыку таксама пільна гуляць, бо не хацелася выдалення бачыць у гэтым матчы. А я думаю, такія вось моманты, я думаю, непрыемныя, небяспечныя. На той пазіцыі, дзе гуляе Яўген, мы яшчэ пабачым. Ну, наважта, вось это я знаў, што сябры, спадзяюся, вы не чуеце з сектара выказванні заўзятараў нашай каманды. Я шчыра такое, ну, не падтрымліваю. Калі пачынаюцца выказванні на кшталт балеріна, не зря вас з вышкі выгналі, ну, камон. Падтрымліваем сваю каманду, а не зневажаем іншую. Перадусім такое крэда, як мне здаецца, павінна быць у заўзятараў. Тым не менш абараняемся мы, робіць гэта Віталь Зігмантович. Все еще, я даже не могу звыкнуться на 79-й хвилине, что Виталий сегодня в таким блакитном комплекте формы. У меня шаблон рвею, все матчи его с салатовым бачу, я часом забываюсь, что это Виталий. Ларко, Козека. Далекий пас. На Зайчика все это было. Ленько, удар на І порушення правил з боку Іллі Зайцева фіксує галоўны. Ну, я скажу шчыра, праспаў гэты момант. Не побачыў яго, але калі што, дзяліцеся ў каментарах, падказвайце нам, будзем толькі ўдзячныя. Між тым, давай, Ілля, зірнем, што ў нас там па трансляцыі, падкажы, ёсць нейкі новы каментары. Так, сапраўды, пішуць, што вышли два
Протаріянця. Чекаємо тоді з кожного, як я розумію, по голі. Ага, Линій і Ходнєвич запрошають. Зарішаються. Зарішають. Я сподіваюся, що Ванга написала, а у нас ще двойная замена буде. Тамкович, бачу, і Козюренко на Ну полі. і пишуть, що Ленько, як я розумію, гэта ён, мастер бісіклет вийшов на поле. Ну, ми сьогодні за любий гол. Ленько, кривий, косий, пригожий, ефектний, ефективний, аби гол. Аня пише від Ходнєвича, хет-трик чекаємо. Хоча б один гол ми почекали. Да, ти сказала від Ходнєвича, я так учусь, як просто наступна раніця після Так. від Ходнєвича, да. Коли моцно пів. Хоча ми ось сябри не закликаємо ні в якому разі. Что, Ленько, позмагається, Линя, без порушення правил він це робить. І чекаємо з вами паузу, щоб побачити двойну заміну в складі нашої команди. Можна з тобою погадати, звісно, хто поле покине. Козюренко там на фланг оборони вийде, тут варіант або Воронович, або Зайцев, а Тамкович у середину поля, хоча за все, я думаю, Сеня Старикова поміняє, нечто, мені здається, так. Ну, Заміна? давай, двойная. Губляем час, як мінімум, на те, що боковий біжить 50 метрів з бровки, як занотувати собі заміни. Ну, Федерація футболу, ну, йо-моє. Родильний дитячий садок, я не розумію, що це. Поле покинув хто? Та Воронович, я бачу, і за бровку ще Сеня пішов. Ну, все, справді, як я і предказував. Цілком логічно. Мирослав Тамкович, між тим, знову ж, коли покопаємо з тобою біографію, він, здається, літось якраз виступав у складі енергетику в першій лізі. Навіть там, здається, ну, десяток-півтори матчів провів за цю команду, тобто... То повинен розуміти. Зараджений, як кажуть часом. Гульні. Гульня протягується. І Зайцев, зверни увагу, прийшов на цей фланг, а Козюренко пішов на фланг правий. А ось Тамкович якраз по позиції. Сельцов вже м'ячик буде притріблювати, вже такі гульні не футбольного кшталту починаються, але тим не менш, розуміємо, були б ми установивши енергетика, прикладно так же могли б гуляти наші футболісти. Справді, футболісти за руку дергають, Крумкачов. За капітана нашого учепилися. Слухай, хто з нас не марить докрануться до Януша Ладучки? Давай будемо щирими. Легенда білоруського мінору, у тим ліку, чоловік, який 10-й бомбардир другої ліги за всю історію, на хвилиночку. Ленько. Олег Каму. Козяка. Ардзейчик. Той може знайти діагональку ніяку. Так і Йость на Зайцева, той Козяку, який в більш глибоку позицію ситуативно опустився. Знову Козяка шукає адресата, знаходить. Зайцев буде виходити у штрафную. Здавалося, мог ще трошки підтягнути цей м'яч наперед. Ілюша. Тим не менше, аут будемо назирати, і сам же Зайцев буде його виконувати. 83-я хвилина до свого закінчення підходить, 7 хвилин основного, ну не ведаю, скільки додасть по такій гульні головної. Хвилини 3-5 хотілося. Але бачили, що після тайму першого не моцно було хвоче, не моцно щодрий був головний арбітр. Здається, нічого не додав він до тайму першого. Не твое это водить! Да, я похожусь с Андреем Кулиничем, что Козюренко в этой ситуации спробував пасти обыгрыш, але это не то, что його зараз було потрібно. Тим не менше, аут, тим не менше незручної для енергетика позиції, високо, всі футболісти, окрім Загмантовича, на полові суперника. Все цілком логічно поки. І Кухтик. Поперек на Януша. І вище кажуть, нехто з футболістів енергетика підказує своїм партнерам. Ну, справді, да, не треба притискатися до своєї брами. Високий пресинг – це те, що допомагало енергетику тягом всього матча. Януш, м'яч виходить.
хочам максімум, але атрымліваем, што атрымліваем. Я пра дзеянне Януша, но сапраўды, можа быць, варта ось так проста было згуляць у гэтай сітуацыі. І працуе прэсінг ад нашай каманды. Зайцаў водзіць мяч ручкамі ну, напрамку Лынько, але не на Сергея, на вялікі жаль. І мусім абараняцца. Сергей Казека, не шкадуючы сябе газона і суперніка ў падкаце гуляе. І гуляе настолькі удала, што мяч Дуже прыгожа. ад суперніка, да. Знаешь, у стилі, мені хочеться, як задатор Ліверпуля, сказати, Конора Бредлі супраць Кіліана Мбаппе, там гэты падкат быў. Але, ну, што мне параўноўваць Сергея Казеку з Конором Бредлі? Дзе Бредлі, а дзе Сергей Казека? Легенда баранавіцкая не толькі футбола, а пакуль Зайцеву трэба дапамогу хутчэй за ўсё аказваць, бо... Але карты няма. Нема. На вялікі жаль, хаця ўжо даўно можна было выдаць. Да, кульгаючы падымаецца і рухаецца па газоне Ілля Зайцаў. Спадзяюся, што разбегаецца ён, не так шмат засталося гуляць, можа быць, хопіць іллі. На нейкім такім адреналіне, эмоцыях ён здолее гэты матч дагуляць, і ўсё з ім будзе добра. Гардзейчык, Женя, жоўтая ёсць, акуратна, калі ласка. Ну, а тут падает как кегля, блин. Ой, смешно, сябры. Ну, я думаю, вы чуеце каментары, якія даносяцца з трыбунаў і не толькі. Нейкі боулінг у нас пачынаецца, калі ўжо казаць вось гэтай лексікай. Ну што, небяспечны стандарт. Мы бачылі ўжо ў першым тайме, што стандарты гэта патэнцыйная пагроза для нашай каманды, таму варта вельмі пільна абараняцца зараз, тым больш. Ну, вельмі шмат што зараз залежыць ад таго, як скончыцца гэты стандарт. Да, скончыўся Віталь. нічым. Так что это такое, блин? Куда он лезет, придурок, блин? Тихо ты! С ума сошел? Трэба тэрміновая дапамога. Коленом, блядь, входит нахуй. Что я под коленом Да, у нас так трошки запаліліся жарсці не на полі, а па-за полем. Ведаеш, калі казаў я на пачатку другого тайма, што хачу эмоцыі ў гэтага матчу, хацеў, але ну вось не такіх, абы здаровыя ўсе былі, бо сапраўды кантакт небяспечны і спадзяюся, што галоўнае... Я просто як у тэатры зараз ведаеш, адчуваю, змог трошки паназірацца тым, што адбываецца на трыбунах, но в этом, ведаеш, сакавітасць беларускага футбола часам. Я вось, ведаеш, назіраю за матчамі, калі там Юні гуляў, да, каментары на удалёнцы каментуюць гэты матчы. Ну не тое. Ну як ты з дому пракаментуеш? Ну тут же на трыбунах шмат што. Я разумею, што ў Юні там заўзятараў як бы раз-два і пралічыўся, аблічыўся. Але ў нас-то ёсць за чым пасачыць, ёсць што паслухаць, таму вось, ну, са стадыёна. Так, і атрымаць асалоду. Матч працягваецца. Ну і давай адзначым, што ўсё ў парадку, ўсё са здароўем. Так я не разумею, футбалісту аказвалі дапамогу. А што, далі дазвол, да, яму вярнуцца на поле. І ён пабег у гульню. У нас 88 хвіліна, я казаў, што вось важна, каб арбітр засёў гэты час і дадаў адпаведна да другога тайму ўсё, што было страчана ў гэтай паўзе. Ладучка, Зайцаў, Лынько, Хадневіча мы даўно не бачылі. Што гэта такое? Ужо не разумею я. Залезкі трошачку праспаў, бакавыя не падказалі, але Казеку Лынько зараз правілы парушалі. Ну, Загматовіч пакідае нашу каманду ў гульні. Давай будзем шымі 2-0, і хутчэй за ўсё гэты матч быў бы закрыты. Зараз кутавы. Нагадаю, што першы гол таксама Энергетык забіў праз кутавы. На жаль, так зараз не паўторыцца. Ну, я думаю, прыкладна да заўтра будуць ісці да кутніка футбалісты суперніка. А не, ўжо ёсць там нехта. Сорі, перапрашаю, сябры. Звярнуў увагі, адкуль ты футбаліст там з'явіўся, тым не менш вырашылі разгуляць зараз. Ну, вядома, нейкі на кантроль зараз гуляюць мяча. Патрымаюць яго як мага больш. Не, ўсё ж такі закідушачка і... Віталь бярэ мяч. Уводзіць у гульню. На Лынько і змагаюцца нашы футбалісты. Казюренко это быў.
Знову падіння ужо енергетика. Ой, супер, пробачте, що ми з Олесем часом вилітаємо трошки за там матчу. Ну, справді, послухати народну творчість. І це завжди утішно і приємно. Тим не менше, оказують допомогу, ну, які такі судари, гідання, що такого кшталту у футболіста, який опинився на газоні. Зичимо йому по традиції здоров'я і зичимо йому як мога хутчей піднятися з газона. Але зауваж, що на матчі футболісти стримані доволі, вони не ругаються, не моцно пихаються, але на стадіоні люди, які прийшли, вони не стримані, вони виказують свої емоції. Зараджене. Я ось таки задумався, чи є ще слот під заміну у енергетика. Я вже заблитився, три чи не три, а не використали. Подається 3 і було, коли не помиляюся. Ну, коли так, то нема можливості провести заміну. Ну ладно, поназираємо ми, знову ж я так нотатки не вел, щоб коли хто по трансляції може отсочити, хоча ну не до того відовочно нам з вами зараз можете це зробити. Це капітан Пригодич між тим забровкою зараз знаходиться, але саме цікаве відбувається на полі і Гордейчик шукає адресата. У нас вже скончився основний час другого тайму і кольки додадено ми не ведаємо, все на волі Віктора Залевського і мені тільки він ведає. Кольки нам назирається ще гэты матч, Денис Селецов тримає м'яч у руках. Коли дочекаємося нових правил, то вже могли і кутник призначити за те, як довго він м'яч тримав. Что, змагається Васильевич, є порушення. Порушення. Где ты смотришь? Вирішили розгуляти м'яч у цій ситуації наші Дай футболісти. Васильевич еще по ногам. І Зигмантович з м'ячом проз Баранова. Там же Гордейчик. Треба наперед виводити цей м'яч. Знову Гордейчик, Пупчик, все про заборону. Ми ж чекаємо більш вертикального футболу в ці хвилини. Тамкович на Козюренку, той вертає на Тамковича. Мусить навес, ми зараз побачимо. Тягне м'яч ближче до центру. Тамкович! Да, передачка, конечно, але не замыкаем. Это стрел Алексей Ходневич. Тільки там от Ян Сладуцька був. Махчимо, апошній шанец у гэтым матчі. Ми назирали для нашої команди. Тим не менш, я сподіваюся, що ще хвилинку другую дасть погуляти головний арбітр. Васильевич головой на Зигмантовича. Виталия, может с ноги наперед. Аледу, опа. Порушение правил. Что ты все шпокаешь, бля? Что, может быть, опошний шанец и, ну... Опошні алі починають з Уже нашої. короткую передачу. Ну, камон, ребята, давайте старую добрую с 90-х закидушечку наперед. Больш примітивний футбол. Крумкачі занадто верні собі і за це можуть поплатитися. Навошта ви наперед двох слухов випускали? Колены не гуляють сьогодні. Не бачно. М'ячик не доходить до Ходневича. Вельми рідко. На великий жаль. Тим не менш. Що, аут на користь енергетика. Зараз будуть тримати м'ячик. Не, відбирають, Кухтик це робить на Ленько. Ой, на Ладуцьку. А тепер на Ленько? Да. Аут Опошній і, шанец, напевно. може бути, всією командою наперед. За вперед! Ходневич. Буде шукати адресата і знаходить Дениса Селецова. Той перевіряє м'якість газона і виставляє свої знаки. Нікуди, абсолютно нікуди не спішається. І м'яч
мяч ад свае брамы будзе ўводзіць Віталь Зігмантовіч. Ну, слухай, ну калі гэта не апошні, то нават я здзіўлюся, але даў разгуляць мяч нашим футболістам галоўны арбітр. Казека наперад, на ладучку. Чаму там толькі двое? Не разумею я. Хаднееш да апошняга і мяч выпускае. Ну што, фіксуем, Алесь, мы перамогу энергетыка ў сённяшнім матчы. Перамогу, не магу сказаць, што незаслужаную, але тым не менш гульня роўных каманд сёння ў нас была, як адна, так і другая каманда. Ну, напэўна, больш лагічным вынікам сённяшняга матча была б нічыя. Я думаю, пагодзішся ты, заўзятары нашай каманды. І, можа быць, заўзятары энергетыка таксама будуць згодныя з намі. Тым не менш, зазнаем другую паразу ў сезоне, застаемся на другім радку, а энергетыка адрываецца ўжо на 6 балаў ад нас. Тым не менш, працягваем пагоню за энергетыкам. Хто ведае, у якой сітуацыі гэта каманда здолее згубіць матчы, згубіць балы надалей. Можа быць, мы яшчэ вернемся ў змаганне за гэты першы радок. Каго сёння ты, можа быць, з нашых футбалістаў хочаш адзначыць, калі мы ўжо напрыканцы першага тайма адзначалі? Можа, ёсць Дуже складана каго адзначыць. Як мы шмат говорили про Морозіка, то яго і адзначу, але іменно складана назваць. Я, не гледзячы на тое, што толькі тайм адгуляў Сергей Казека, назову, напэўна, яго. Да апошняга змагаўся, шмат паказваў сябе на гэтым полі Сергей Казека, таму дзякуем мы ўсёй камандзе за футбол. Сябры, дзякуй, што сёння былі з намі. Да, пабачымся на футболе. Наступныя выходныя гуляем супраць БДУ. Да пабачэння.